Чаму з пасады знялі сумна вядомага сілавіка? Што за дакумент нарэшце падпісаў Лукашенка і за што будуць судзіць высокапастаўленага чыноўніка? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Адыёзнага сілавіка знялі з пасады. Сёння ў Мінску прайшла калегія галоўнага ўпраўлення ўнутраных спраў Мінгарвыканкама. Яна пачалася з ушанавання Дмітрыя Балабы з нагоды яго прызначэння кіраўніком фізкультурна-спартовага таварыства «Дынама». Шматгадоваму камандзіру мінскага АМАП падзякавалі за працу і пажадалі поспехаў на новай пасадзе. 52гадовы палкоўнік міліцыі прымаў непасрэдны ўдзел у задушэнні пратэстаў пасля выбараў 2020 года. За гэта ён і яго сям'я трапілі пад санкцыі, а хату яго бацькоў пад Маладзечнам спалілі. Аднак за асаблівыя заслугі Балабу вырашылі не адпраўляць адразу на пенсію, а зладзілі таму транзіт праз Сінекуру ў таварыстве «Дынама», дзе яго заробак будзе большы, чым быў у АМАПе. Александр Лукашенко падпісаў дакумент, за які распякаў урад. Сёння ён зацвердзіў дзяржаўную інвестыцыйную праграму на гэты год. Згодна з ёй, амаль 650 мільёнаў даляраў з бюджэта будзе накіравана на стварэнне і рэканструкцыю 82 аб'ектаў па ўсёй краіне. Сярод іх аўтамабільныя дарогі, масты, бальніцы, школы і іншыя. Гэты дакумент цікавы тым, што на адмысловай нарадзе ў сярэдзіне студзеня Лукашенко публічна раскрытыкаваў яго праект і заклікаў сваіх топ-чыноўнікаў до экономии. Ни одной копейки нельзя тратить на то, без чего мы можем обойтись. Всякие офисы, конторы и прочее, у нас этого барахла хватает. Государственные они для МВД, госслужащих, неважно для кого. И экономия, экономия, экономия. Особое отношение, готовьтесь, будет комитету государственного контроля. Тады дасталася нават сілавікам, на якіх, здавалася, дзяржава ў апошнія гады не шкадавала нічога. Хочу предупредить людей в погонах. Лишних денег не будет. Там, где можем обойтись, должны обойтись. А мы хотим строить какие-то спортплощадки и плацы. У выніку праз 3 тыдні Лукашенко інвестпраграму ўсё ж падпісаў, аднак рэалізоўваць яе будзе новы склад урада. Савет міністраў на чале з Раманам Галоўчанкам па законе пасля выбараў склаў свае паўнамоцтвы. Цяпер далейшы лёс чыноўнікаў будзе вызначаць адмысловая камісія на чале з Лукашэнкам і Качанавай. Сілавікі злілі інфармацыю з бота-маніторынгавай групы «Беларускі гаюн». Па словах яе стваральніка Антона Матолькі, невядомыя атрымалі доступ да закрытага чата, куды збіраліся паведамленні ад інфарматараў. «Беларускі гаюн» – гэта праект, які адсочвае ваенную актыўнасць у Беларусі, звязаную з вайной ва ўкраіне. На тэлеграм-канал гаюна падпісаныя сотні тысяч чалавек, а ўладамі маніторынгавая група прызнаная экстрэмісцкім фармаваннем. Адпаведна, любое паведамленне ў бот пагражае працяглым турэмным тэрмінам. Антон Матолька заявіў, што зліў здарыўся праз яго асабістую памылку. За гэтай расплывістай фармулёўкай хутчэй за ўсё хаваецца затрыманне на мінулым тыдні дваіх актывістаў, якія знаходзіліся ў вышуку, але з краіны не з'язджалі і хаваліся пад Мінскам. У мабільным тэлефоне арыштаванай дзяўчыны знайшлі запрашальную спасылку ў той самы чат. Яна не была адкліканая, таму сілавікі атрымалі доступ да інфармацыі з боту беларускага гаюна. Які аб'ём інфармацыі трапіў у іх рукі, невядома. Але ўсім, хто на працягу 3 гадоў нейкім чынам кантактаваў з беларускім гаюном, цяпер пагражае небяспека. Фонд «Байсол» ужо прапанаваў сваю дапамогу па эвакуацыі. Акрамя таго, кіраўнік «Байсола» Андрэй Стрыжак расказаў пра з'яўленне паглыбленых праверак на мяжы грамадзян, якія выязджаюць з краіны. Раней падобная практыка распаўсюджвалася толькі на тых, хто прыязджаў у Беларусь. Магчыма, гэтая навацыя звязаная непасрэдна з тым, каб адшукваць інфарматараў беларускага гаюна. Спарынг-партнёры Лукашэнкі атрымалі дзіўныя падарункі ад цэнтральнай выбарчай камісіі. Усіх удзельнікаў апошніх выбараў запрасілі ў ЦВК пасля падвядзення афіцыйных вынікаў. Александра Лукашэнку прадстаўляў кіраўнік яго ініцыятыўнай групы, галоўны прафсаюзнік Беларусі Юрый Сянько. Усім спойлерам, якім намалявалі не больш за 3%, уручылі салодкія наборы з рознай гарбаты і слоечкаў з варэннем. Падарунак атрымаўся з фантазіі. 3 віды гарбаты маюць назвы «Альтэрнатыўная адценне», стратэгічная гармонія і мажарытарны смак, а сярод варэнняў ёсць і малінавая, што адразу нагадвае пра вядомы мем з Лукашенком. Такий жестокий с журналистской точки зрения, извините, пожалуйста. Может, вам кофе? Вы пьете кофе? Нет, спасибо. Мы хотим каждую секунду. Вы хотите кофе? Мы вам не мешаем секунды задавать. Принесите нам кофе.
Вам чай, да? Всем кофе. Кофе. Вам, девушка? Спасибо, у меня есть чуть-чуть. Я кофе задаю. Давайте ему свежего чая. Спасибо. С малиновым вареньем есть, чтобы не простудилось, чай. Пусть попробует мой любимый чай. Я пью чай с малиновым вареньем. Больш за ўсё суцяшальнаму прызу абрадавалася Ганна Канапацкая, якая адыграла ролю апазіцыйнай кандыдаткі. У соцсетках яна заявіла, што электаральны працэс быў няпростым выпрабаваннем, але ўдзел у палітычным жыцці яна спыняць не збіраецца. У Гомелі за сексуальны гвалт судзяць ідэолага каледжа. 6 лютага пачнецца працэс над Олегам Сахіным, які да апошняга часу працаваў у каледжы бытавога абслугоўвання. Як піша Флагшток, Сахін з'яўляецца аўтарам тэкстаў аб выхаваўчай працы з навучэнцамі, у асноўным па патрыятычным выхаванні. У сацыяльных сетках каледжа ідэолаг пісаў справаздачы пра ўдзел падлеткаў у розных мерапрыемствах. Апошняя такая з'явілася 18 верасня мінулага года, пасля так званага дня народнага адзінства. У гэты перыяд, падобна Сахіна, і затрымалі. Цяпер ідэолага вінавацяць па трэцяй частцы артыкула гвалтоўныя дзеянні сексуальнага характару. Яна выстаўляецца за дзеянні ў дачыненні да малалетніх альбо за тыя, што прывялі па неасцярожнасці да смерці пацярпелага ці прычынення цяжкіх цялесных пашкоджанняў альбо заражэння ВІЧ. Але сутнасць абвінавачвання невядомая. Працэс пройдзе ў закрытым рэжыме. Олегу Сахіну пагражае ад 8 і да 15 гадоў турмы. Іван Эйсман пакрыўдзіўся на тое, што за мяжой адмаўляюцца прызнаваць перавыбары Лукашэнкі. Кіраўнік Белтэлерадыёкампаніі прыйшоў у студыю Альфа-радыё, дзе паразважаў пра рэакцыю суседніх краін на чарговае пераабранне нязменнага кіраўніка Беларусі. Я вчера опять увидел, украинский МИД не признал результаты наших выборов. Клоуны, простите за неполитическое, дипломатическое выражение, клоуны. Диктатура самая отъявленная. Людей привязывают к столбам за воровство, избивают плетками, сняв штаны. Вы тысячу кадров таких. Пад падтакванне вядучага праграмы Эйсман пачаў пераказваць штампы расійскай прапаганды пра нелегітымнасць і зверствы украінскай улады, а таксама пра тое, што Малдова, Румынія і краіны Балтыі праводзяць несамастойную палітыку. У выніку кіраўнік БТ прыйшоў да высновы, што лукашэнкаўцам на рэакцыю гэтых краін павінна быць абыякава. Забыть нужно, президент сказал, фиолетово. Я предлагаю это слово крупным шрифтом писать фиолетовым цветом. Аднак тут жа Іван Эйсман працягнуў крыўдзіцца і цяпер ужо на палякаў. Польша что-то там заявляет по поводу наших выборов. Это вообще польская губерния Соединенных Штатов Америки. Не им нас учить жизни. У самих рейтинг нулевой у Дуды. Недавно опубликовали. Я боюсь ошибиться. Несколько десятков процентов его рейтинг. Народ терпеть его не может. Как и, в принципе, тех людей, которые ему противостоят в Польше. Я имею в виду во власти. Оппозиция нынешняя польская. Поэтому лучше бы занимались своими проблемами. У них проблем огромное количество, а чтобы удержаться у власти, нужно найти внешнего врага. Вот они и кошмарят свое население Беларусью. Нягледзячы на ўсе заявы Лукашэнкі пра жаданне аднавіць адносіны з Захадам, яго прапаганда працягвае свае хамскія выпады на ўсіх запар. І робяцца яны вуснамі не шараговых азаронкаў ці гладкіх, а непасрэдна топ-менеджарамі дзяржаўных тэлекампаній, якія, падобна, ужо не здольныя на нармальную і нейтральную рыторыку. У Баранавічах хутка пачнецца суд над былым гендырэктарам буйнога дзяржаўнага прадпрыемства. Іван Турчак кіраваў баранавіцкім вытворчым баваўняным аб'яднаннем з 2012 па 2023 год, а таксама быў дэпутатам брэсцкага абласнога і гарадскога саветаў. Падчас яго кіравання Блакейт быў прадпрыемствам зомбі, якое пастаянна патрабавала датацыі на працяг сваёй працы. У выніку БВБА назбірала дзясяткі мільёнаў даляраў даўгоў і перайшло пад кіраванне аршанскага ільнокамбіната, а Турчак быў звольнены. Цяпер жа стала вядома, што 14 лютага яго разам з намесніцай па эканоміцы Аленай Пасюкевіч будуць судзіць за злоўжыванне ўладай ці службовымі паўнамоцтвамі. Топ-менеджерам пагражае ад 3 і да 10 гадоў турмы, а таксама ў судзе знаходзіцца на разглядзе пазовы аб кампенсацыі маёмаснай шкоды.
Драматычная сітуацыя склалася вакол развітання загінулай на вайне беларускай Марыяй Зайцавай. Каб яе апошняя воля была выкананая, цырымонію спынілі ў самы апошні момант. У панядзелак у Кіеве развіталіся з 24-гадовай снайперкай, якая загінула на Донбасе. Нягледзячы на асабістае жаданне быць пахаванай побач з пабрацімамі, да самага апошняга моманту планавалася крэмацыя цела Зайцавай. Аднак непасрэдна перад тым, як адправіць труну ў печ, кіеўскія ўлады далі згоду на дадатковае месца пахавання, каб выканаць апошнюю волю беларускі. Здарылася гэта у тым ліку дзякуючы асабістаму удзелу Святланы Ціханаўскай. У выніку цырымонію развітання спынілі і цела Марыі Зайцавай вярнулі ў морг. Цяпер ідзе падрыхтоўка магілы. Дату пахавання не будуць агучваць з мэт бяспекі, і дадатковага развітання таксама не будзе. Дзікая гісторыя адбылася ў Пінску. У банку затрымалі жанчыну, якая прыйшла мяняць грошы. Даляры ёй далі на пахаванні мужа. Муж 41-гадовай пінчанкі загінуў у ДТЗ. Падчас развітання з ім хтосьці з гасцей уручыў жанчыне купюру ў 100 амерыканскіх даляраў у якасці матэрыяльнай дапамогі. Банкнота нічым не адрознівалася ад сапраўднай, але ў абменніку западозрылі фальшыўку. У выніку эксперты пацвердзілі, што грошы падробленыя. Жанчыну затрымалі, і цяпер ёй можа пагражаць ад 2 і да 7 гадоў пазбаўлення волі. У Магілёве мужчына павіс на балконе, каб уратавацца ад пажару. Сёння ноччу ратавальнікі атрымалі званок ад участковага міліцыянера, які паведаміў пра ўзгаранне кватэры на вуліцы Фаціна ў абласным цэнтры. Прыбыўшы на месца здарэння, яны заўважылі 2 чалавек, якія прасілі аб дапамозе. Адзін з іх нават вылез праз балкон і павіс на ім. На шчасце, ніхто не пацярпеў. Супрацоўнікі МНС эвакуявалі 2 чалавек са згарэлай кватэры, а таксама яшчэ 2 з кватэры паверхам вышэй. Дзяржарганізацыі прымушаюць купляць кнігі пра Лукашэнку. Перад апошнімі выбарамі яго паплечнікі прэзентавалі кнігу пра куміра пад назвай «Наш прэзідэнт». Яе аўтарамі з'яўляюцца былы кіраўнік Белай Русі Аляксандр Радзькоў, былыя міністры інфармацыі Алесь Карлюкевіч і Уладзімір Пярцоў, а таксама прэс-сакратарка Лукашэнкі Наталля Эйсман. Каб імітаваць ажыятажны попыт на гэтае выданне, цяпер дзяржаўныя арганізацыі прымушаюць яго купляць. Як піша «Зеркала», на партале дзяржзакупак у апошнія дні з'явілася мноства заявак на набыццё гэтай кнігі. Напрыклад, дэпартамент выканання пакаранняў купіў ажно 74 экземпляры па 200 рублёў кожны. Іх, падобна, будуць чытаць у ШІЗА і турмах. А вось гродзенскаму гарвыканкаму спатрэбілася 15 нашых прэзідэнтаў па 205 рублёў за кожную кнігу. І вось тут варта адзначыць, што ніводная з арганізацый не траціць уласныя грошы, бо ўсё аплочваецца з дзяржаўнага бюджэта. То бок за падаткі беларусаў прапагандысцкая кніга як друкуецца, так і распаўсюджваецца па дзяржструктурах. Мінчук хацеў купіць электрамабілі за мяжой, але ў выніку застаўся і без аўто, і без 82 тысяч даляраў. 41-гадовы жыхар сталіцы звярнуўся ў міліцыю са скаргай на свайго знаёмага. Той прапанаваў яму прыбытковую схему – прыгнаць з Кітая 3 электрамабілі і ў выніку атрымаць 82 тысячы даляраў. Але атрымаўшы грошы, мужчына перастаў выходзіць на сувязь. У выніку гора-бізнэсоўцу затрымалі. Ім аказаўся 34-гадовы жыхар Мінскага раёна. Ён сказаў, што грошы патраціў на пагашэнне сваіх даўгоў і асабістыя патрэбы. На яго завялі крымінальную справу за махлярства ў асабліва буйным памеры, і цяпер яму пагражае да 10 гадоў калоніі. У Бабруйску на суткі здаюць арыгінальную кватэру. Унітаз у ёй стаіць проста на кухні. З 40-метровай адмушкі ў звычайнай хрушчоўцы зрабілі студыю з дызайнерскім рамонтам. Кватэра выглядае раскошна, але ёсць адзін нюанс. Туалет знаходзіцца за метр ад пліты і аддзелены толькі тонкай шкляной агароджай. Душ, дарэчы, знаходзіцца побач, і ён таксама агароджаны ад кватэры толькі празрыстымі дзвярыма. Не вельмі зразумела, навошта было разбураць паўнавартасны санвузел, але, мабыць, гаспадарам спадабалася думка пра тое, што можна сядзець на ўнітазе і глядзець на тое, як нехта снедае за сталом. Гісторыя са шчаслівым фіналам адбылася на Брэшчыне. Жыхарка адной з вёсак Бярозаўскага раёна звярнулася да ратавальнікаў з просьбай дастаць з калодзежа кошку, якая туды звалілася. Работнікі МНС прыехалі на месца здарэння і ўстанавілі лесвіцу ў калодзеж, каб дастаць жывёлу. Але кемлівая кошка вырашыла выратаваць сябе сама. Пачуўшы голас гаспадыні, яна паднялася па лесвіцы самастойна. І цяпер жывёла ў надзейных руках.
Вось такие навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.